Калі невядома, хто стане крайні, свабода онлайнер, тут байці контакт. Нам застанецца толькі каханне, давайте ж у поўную сілу кахаць. Калі невядома, ці будзем мы дома, ці будзем мы дома жыць, як у гасцях. Спяшайце казаць пяшчотныя словы, давайте ж на поўную силу кахать. Кахаю, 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 кахаю. Ці будзем мы заўтра пад гордай пагоняй, ці будзем мы заўтра пад чорнай зямлёй, а мо застанемся ў стабільным палоне, стаяць на парозе ў чаканні гадоў, насуперак ростам нафтаздабычы, насуперак жарсцям гульні палітычнай, насуперак гвалту, катам, ахвярам. Кахаю,